Усім прывітанне, з вами Зміцер Лукашук, як звычайна абмяркоўваем падзею Беларусі і за яе межамі. Ну і у нас у эфіры у гэты дзень і ў гэты час стабільна раз на тыдзень Павел Усаў, доктар палітычных навук, сябра вольнай Беларусі і кіраўнік Варшаўскага цэнтра аналітычнага аналізу і прагнозу. Добрый дзень, спадар Павел. Добрый дзень. Спадар Павел, по звычайнцы, по заведёнцы дакладней нашай, хацеў бы ад пачатку, можа, такое пытанне, звязанае з нашай гісторыяй, некай ідэнтычнасцю нашай беларускай і як это адбіваецца на сённяшнім стане беларускага грамадства. Чаму? Таму што менавіта сёння, 22 студзеня, чарговая гадавіна, калі у 1863 годзе тут у Варшаве была аб'яўлен пачатак антырасійскага паўстання за аднаўленне Рэчы Паспалітай двух народаў. Ну і да гэтага паўстання, безумоўна, з тэрыторыі сучаснай Беларусі далучыўся Кастусь Каліноўскі са сваім войскам, які ў прынцыпе пасля у нас на тэрыторыі Беларусі і атрымала назву паўстання Кастуся Каліноўскага. Якое значэнне гэтая дата, гэтая падзея мае для нас сённяшніх і для сённяшняй нашай гісторыі? На гэтую тэму ўжо столькі шмат казалася і пісалася, што мне падаецца, што сучасная Беларусь без гэтага паўстання фактычна нават цяжка сабе ўявіць. Гэта тое, што стала адных з тых камянёў нашай нацыянальнай гісторыі, нашай нацыянальнай міфалогіі, на якой наша незалежнасць ужо ў 20-м годзе і будавалася. Ніхто ніколі, нават у савецкія часы, гэта было вельмі важным гістарычным элементам, хаця скіраваны якраз так маніпулятыўна супраць царызму, тым не менш увесь час гэта падкрэслівалася. Дарэчы, узгадваю, калі яшчэ вучыўся на гістфаке, там былі вытрымкі з розных дакументаў, друкаваліся ў такіх савецкіх падручніках, і было напісана паўстанне Кастуся Каліноўскага, і вось гэта ягоныя славутыя словы: «Толькі тады, мой народзе, годна ты зажывеш, калі маскаля над табой не будзе». І гэта ўсё цытавалася ў савецкіх падручніках, але ўнізе такі стаяў каментар, што гэта, канешне, не датычыць расейскага народу. Гэта словы, скіраваныя супраць царызму, супраць расейскай адміністрацыі, царскай адміністрацыі, якая там прымушала, русіфікавала, там знішчала беларускі народ. Але нават, скажем так, тое пакаленне, якое нарадзілася в 70-х, 80-х годах, выхоўвалася ў савецкай школе. Гэта элемент у савецкай гістарыяграфіі ўсё ж такі заставаўся вельмі важным, чаго мы не назіраем якраз такі зараз. Зараз ідзе інтэнсіўная такая дэбеларусізацыя нават на такім узроўні. Дэбеларусізацыя, бо будуецца ж рускі мір, як жа ўзгадваць бітву пад Воршай і паўстанне ў Магілёве, ну і тым больш паўстанне Тадеуша і Касцюшка і Каліноўскага, дзе ясна, нават у тыя часы, не тое, што нават у тыя часы, гэта была традыцыйная разуменне таго, чым ёсць Расія. Там з прымавак тату, чорт лезе ў хату, няхай там чорт абы не маскаль, так, ці татары лезе. І гэта у культуры нашай нацыянальнай это была рэч фундаментальная, бо хіба ніхто столькі шкоды да першай і другой сусветнай вайны не прынёс, колькі якраз такі Расія і Масква. І паўстанцы, і Кастусь Каліноўскі, і Тадеуш Касцюшка, і ўсе тыя нацыянальныя героі 19 стагоддзя вельмі добра разумелі, што галоўнай пагрозай, экзістэнцыяльнай пагрозай для Беларусі з'яўляецца Расія. Аднак паглядзіце, наколькі літаральна за 100 год і расійскай манархіі, потым савецкай манархіі ўдалося змяніць нашу, я кажу пра агульную народную ментальнасць, сведамасць, што Расія не ўспрымаецца як вораг для немалай колькасці беларусаў па сённяшні дзень, як нейкі старэйшы брат, як нейкая
падтрымка. Но гэта сведчанне пра такі вось сацыяльны інжынірынг і таталітарныя сістэмы, протататалітарныя сістэмы, яны вельмі эфектыўныя ў гэтым плане, бо у іх у руках две вельмі важныя рэчы, два вельмі важных інструмента. Гэта школа, выхаванне, адукацыя і, конечно, сродкі масавай інфармацыі. Бо калі мы возьмем тое ж 19 стагоддзе, 18 стагоддзе, асноўны элемент у фарміраванні погляда, светапогляда гуляла вусная традыцыя. Там часткова пісьменная традыцыя, але вусная традыцыя, калі вось гэтыя былыя гістарычныя падзеі перадаваліся вуснай традыцыі з пакалення ў пакаленне. У песнях, у міфах, у поглядах, вось у гэтых прымаўках пра маскаля, і гэта выбудоўвала культуру. Ну і дзеля таго, каб знішчыць вось гэту вусную традыцыю, трэба знішчыць фактычна народ. Так, вось эліту, шляхту, цэркву, бо якраз такі царква уніяцкая, хаця тут шмат спрэчак адносна таго, як і чаму яна фарміравалася у перыяд 16 стагоддзя. Мы страцілі, як Вялікае княства Літоўскае, вельмі важны ідэалагічны козыр, калі было створана уніяцкая царква, і Масква перахапіла ініцыятыву і стала манапалістам у пытаннях праваслаўя. Гэта, на маю думку, была вельмі вялікая ідэалагічная памылка. Але потым уніяцкая царква сталася якраз такой супрацьвагой культурнай, рэлігійнай, ідэалагічнай для маскоўскага патрыархату. І я чытаў шмат допісаў, дакументаў, калі, напрыклад, расейцы намагаліся прывіць на сябе вырошчванне бульбы. А маскалі, маскоўскія, расейцы, яны елі не саму бульбу, так, не самы карані, а якраз такі вось гэтыя ягады, бульбоўнік, і травіліся. І яны называлі бульбу д'ябальскім прадуктам, раслінай не хацелі садзіць, былі бульбаныя бунты ў Расіі, і праваслаўныя папы, дзеля таго, каб не дапусціць, яна збольшага выкарыстоўвалася ў вінакурэнні, там самагона, водку гналі. Яны казалі, бульбу ядуць толькі уніяты, паказваючы на беларусаў. І адтуль вось гэтая традыцыя там пра умоўна бульбашоў прайшла, бо для беларусаў гэта нацыянальны прадукт. Гэта паказвае, наколькі у свядомасці, у бытавым разуменні была велізарная розніца паміж расейцамі, маскалямі і беларусамі, украінцамі. Гэта зусім іншая цывілізацыя. І гэта трэба разумець, што для нас Расія ў кантэксце цывілізацыйнага падыходу гэта абсалютна чужая, варожая цывілізацыя, на жаль, якая змагла каланізаваць нашу культуру, нашу свядомасць, нашу гісторыю, нашу традыцыю. І тое, што ўсё больш і больш мы пачынаем як народ паволі ўсё ж такі пераасэнсоўваць нашу гісторыю, нягледзячы і на тэрор, і на тое, што адбываецца зараз ва ўкраіне. Гэта, канешне, дарога да нацыянальнага палітычнага самаадраджэння, і пабудавання ўсё ж такі дэмакратычнай дзяржавы і краіны, бо, яшчэ раз падкрэслю, сутнасць і розніца ў цывілізацыйным аспекце паміж Вялікім княствам літоўскім, паміж Рэчу Паспалітай. Гэта свая праеўрапейская палітычная традыцыя, скажем так, наўпрост протадэмакратычная традыцыя, якой па сутнасці пасля пабудавання потым гэта Владзіміра Суздальскай Русі пад уплывамі якраз такі стэпу, а потым і мангола-татарскай іга, гэтай традыцыі там не было. І Веча,
і уласныя рэспублікі полацкая, напрыклад, шмат у якіх дакументах полацкая дзяржава, княства, яна называлася Полацкая рэспубліка, у заходніх Полацкая рэспубліка, як і Новгародская рэспубліка. І часам параўноўвалі нават у заходніх летапісах, каментарах з Венецыі. Часам, ну, па сутнасці і па багаццю, і па ўкладзе палітычным. І гэта ўсё засталося. Працяглы час заставалася, канешне, фарміравалася, ну, ніколі такой чысціні, той разуменні дэмакратыі, што мы зараз выкарыстоўваем, ці нават дэмакратыі ў кантэксце афінскай дэмакратыі, антычнай дэмакратыі, тым не менш, ну, з рознымі элементамі мы будавалі гэтую культуру, і магдэбургскае права — гэта вось адзін з прыкладаў вось еўрапейскага рэальнага дэмакратызму на мясцовым узроўні. Таму наша традыцыя палітычная, культурная, яна вельмі багатая, яна абсалютна іншая, чым маскоўская. Безумоўна. Так, я хочу адразу зрабіць дзве аб'яўкі. Першае, гэта у нас вялікі стрым, і адразу па завяршэнні размовы з Паўлам Усавым стрым не заканчваецца. У нас у гасцях будуць удзельнікі каманды, якая зняла выдатны фільм «Лебядзіная песня» Фёдора Озерова. Гэты фільм прадстаўлены, першы такі гульнявы беларускі фільм прадстаўлены на Берлінары, і у нас у гасцях будуць актор Вячеслав Кміт і аператор гэтай каманды Сергей Ковалёў. Так што не адыходзьце далёка. Ну і, безумоўна, нагадаю, хто гэтага яшчэ не зрабіў, подписывайтеся на тэлеграм-канал Паўла Усава. Спасылачка у нас у каментатарскай. Ну і, адпаведна, не забывайцеся подписываться на YouTube-канал Еўрарадыё. Каб не пропусціць наши штотыднёвыя сустрэчы і размовы з Паўлам Усавым, націскайце на званочак, подписывайтеся, пакідайце свае каментары і расшырвайце, калі гэта для вас бяспечна. Дык вось, да тэлеграм-канала спадара Паўла Усава вы сказалі, адказваючы на маё пытанне пра паўстанне Кастуся Каліноўскага, што без гэтага паўстання не было б вот незалежнай Беларусі ў сучасным выглядзе. Тым не менш, калі пачытаць ваш артыкул, ну і гэта відавочна, але вы пішаце пра тое, што Лукашенко уяўляе у яго уяўленні гэта той, хто збудаваў, я цытую, незалежную Беларусь, той, хто збудаваў союз з Россией, хто супрацьстаіць магутнаму захаду і бароніць русский мир, хто пераўтварыў краіну з калгаснай у ядерную, касмічную, рэгіянальную дзяржаву. Ну і пішаце, для яго уласнае пераважнае месца у гісторыі мае абсалютнае значэнне і самамэту. Гэта місія. Да чего нас гэтая місія прывядзе? Ці не да страты этой? Ну, она ўжо ж правяла. Там варта ўдакладніць, што гэта у кантэксце такога ягонага звышэй рацыяналізму, бо ён свет бачыць так, як яму гэта карысна, як гэта, скажем, адпавядае ягонаму светапогляду. І ось нават яшчэ перад 20-м годам, калі памятаеце, у падручніках, там у ідэалагічных нейкіх тэкстах з'явіліся такія наратывы, што рэальная незалежнасць у Беларусі адбылася толькі з прыходам Лукашенка да ўлады ў 94-м годзе. То фактычна вось гэты перыяд з 91 па 94 год, я не ведаю, як зараз выглядаюць падручнікі па сучаснай гісторыі Беларусі, ён выкінуты. Што вось адразу ад вялікай геапалітычнай трагедыі ў 91 годзе развала СССР адбыўся дзяржаўны ўздым з прыходам Лукашенка да ўлады. І, безумоўна, як фактычна кожны дыктатар, ён бачыць, ён надае сэнс сваёй гістарычнай постаці, сваёй прысутнасці, тое, што мы назіраем і назіралі ў Пуціна, нягледзячы на гэтую карупцыю, там, развал Расіі, тым не менш, ён чамусьці, не чамусьці, а натуральна верыць у тое, што ён вялікі адбудоўца расійскай імперыі, нават часам
скажем так, аналітыкі, якія вывучаюць уплыў містыцызму на расійскую палітыку, вось прыгадваюць, што чаму вайна распачалася ў 22-м годзе, чаму гэта 100 гадоў саюзнай дамове, узнікнення Савецкага Саюза ў 22-м годзе. Ён хацеў да гэтай даты вось падагнаць, захапіць Украіну, Беларусь ужо ў кішэні. Ну і гэта якраз 3 краіны, якія тады падпісалі саюзную дамову: Украіна, Расія, Беларусь. Тады Беларусія. І ягонае прозвішча Владзімір, перад вайной там паставілі помнік Владзіміру Ясную Сонейку у Маскові, які ніколі там ты блізка не ведаў пра яе. Тым не менш, вось это такі містыцызм палітычны, дыктатарскі, атаясамліванне сябе з гісторыі. І потым, як ён там апошняя хіба гэтая сустрэча з Такерам Карлсонам, дзе ён там паўгадзіны пра нейкую сваю гісторыю распавядаў. Лукашенко тое ж самае, яго сваё ўяўленне пра гісторыю, пра рэчаіснасці, ён вось жадае той такой гістарычнай велічы. І гэта лічыць, што сучасная Беларусь гэта выключна ягоная заслуга і належыць яму, і павінна належыць нейкаму умоўнаму клану ці лініі Лукашэнка. І вось да гэтага ён імкнецца. Да чаго гэта прывядзе? Ну, яно ўжо па факце ўжо прывяло. І некаторыя элементы беларускай незалежнасці, суверэннасці, суб'ектнасці страчаны цалкам. Беларусь уцягнута ў вайну. Канешне, як і кожны дыктатар, ён у гэтым бачыць віну Захаду, што менавіта Захад яго кінуў у гэтую вайну, і што Захад здрадзіў, як і Пуцін увесь час пра гэта прыгадвае, што Захад здрадзіў усім тым папярэднім дамоўленасцям адносна і ядравай зброі, і вайсковай прысутнасці, і НАТО, і гэтак далей. Таму, канешне, гэты 30-гадовы перыяд нашай гісторыі, ён на фоне нашай амаль больш чым 1000-гадовай гісторыі, ён кропелька ў моры. Па драматызму былі ў Беларусі значна больш драматычныя падзеі. Я кажу і пра рэпрэсіі, пра 2 жудасныя вайны, пра навалу і потоп у 16 стагоддзі, пра войны інфлянскія з Іванам Грозным і гэтак далей. То бок драматызму ў нашай гісторыі хапае. Канешне, мы, калі чытаем кніжкі па гісторыі, не ўяўляем, як гэта ў рэчаіснасці можа быць, а вось зараз мы гэтую рэчаіснасць перажываем. І, канешне, для нашага пакалення, для беларусаў сучаснасці гэтыя падзеі драматычныя, але і гэтыя падзеі мінуць. І гэты драматызм, і, на жаль, ёсць так, як сказаў адзін з амерыканскіх даследчыкаў міжнародных адносінаў, тэорыі міжнародных адносінаў, што гісторыя чалавецтва сатканая з глупстваў людзей і трагедый. Маючы на ўвазе, што ўсе войны – гэта вынік якраз такі вось такога вар'яцтва, глупства правадыроў, грамадстваў, людзей. І сучаснасць наша гэта пацверджвае, на жаль, але з іншага боку якраз на гэтым будуецца нацыянальная свядомасць, нацыянальная міфалогія. Бо без гэтага драматызму, без гістарычнай памяці немагчыма існаванне народаў. Гэта не толькі нейкія там сувязі кроўныя, разуменне нацыі як нечага адзінакроўнага, як нейкай этнічнай блізкасці, але таксама гэта і сувязь у міфалогіі, у светапоглядзе, у агульнай трагедыі, у агульнай памяці.
Ну і тое, што робіцца захопнікамі, гэта якраз такі вось гэтыя сувязі разбураюцца, як я ўжо і казаў на пачатку, стварэнне новых міфаў, накідванне патрэбных міфаў пра тое, што Беларусь была пад акупацыяй там літоўцаў ці там палякаў і гэтак далей. Так што у гэты перыяд гэта будзе важная частка нашай гісторыі сучаснай. У гэты перыяд фарміруецца новы светапогляд, новае палітычнае грамадства, якраз такі ў супрацьстаянні з дыктатурай. Ну, магчыма, вось гэты перыяд нейкім чынам створыць, узмоцніць нашу імунную сістэму, што тычна аўтарытарызму, і мы, і палітыкі, і журналісты, і аналітыкі, яны якраз такі павінны працаваць над антыбіётыкамі у кантэксце віруса і бактэрый аўтарытарызму, каб гэтага ўсё больш не паўтарылася. Але пакуль мы вот працуем над выпрацоўкай гэтага антывіруса, там некае ўсё такое, я так разумею, вірус захаплівае больш і больш арганізм Беларусі. Да чаго вот дойдзе, вот калі мы разважаем пра вот гэта месіянства Лукашэнкі, нібыта, які там хоча сябе ўпісаць у гісторыю, маю на ўвазе, днямі з'явілася і была прэзентаваная кніга с інтрыгуючай назвай «Наш прэзідэнт», напісаная там Эйсмонт, Карлюкевіч, хто там яшчэ, 4 аўтары. Так неяк вот раней гэтага не было, тут ужо з'явілася кніга. Як хутка з'явяцца помнікі на вуліцах? Гэта не з'яўляецца нечым такім надзвычайным. Канешне, гэта ўсё больш і больш прыгадвае азіятчыну, Берды Мухамедова, там Туркменбашы, Сапурмурата Ніязова, які не толькі там сабе помнікі ставілі і сваю кніжкі, так, там, і рухнамі, якую прымушалі чытаць. Думаю, што гэта станець нейкая абавязковая лектура і ледзь не бестселлерам, але б я... Так ужо там ужо ж пісалі на пуле перша, размілі першы наклад. Спачатку вельмі уважліва гэтую кнігу даў цэнзарам перачытаць, бо сыходзячы з таго, што часам кажа і піша Эйсмонт, там можа быць такое напісана, што Лукашенко не ўсцешыцца і не ўзрадуецца. Там, памятаеце, пра Колю, які тэлефанаваў Зеленскаму, ці пра бренд дыктатуры. Ну, нормально. Так. Ну, яны ўжо дайшлі до такой ступені, што самі гэта бравіруюць. Да, мы там саакупанты, там мы там саагрэсары. Ну, потым, як кажуць, кожнае слово будзе выкарыстана супраць вас, так, на судзе. Так што няхай і бравуюць самі сябе. Супраць саміх сябе і сведчыць. Што тычыцца, кніжкі, гэта элемент ідэалогіі. Такіх тэкстаў было вельмі шмат. Яшчэ пачынаючы з 90-х, яны з'яўляліся ў кантэксце нейкіх артыкулаў у часопісах. Возьмем, напрыклад, нават тыя ж кнігі па ідэалогіі. Іх жа там сотні надрукавана. Ідэалогія, дзяржаўная ідэалогія беларускай дзяржавы. І там чорным па беламу паўсюль вось гэтыя тэксты прасякнуты стабільнай і важнай ролі Лукашенка у аднаўленні, стабілізацыі, развіцці Беларусі. Дыктатура без гэтага не можа быць. І у так званай этой дзяржаўнай ідэалогіі постаць, вобраз Лукашэнкі займае ключавую ролю. Чаму з'яўляюцца гэтыя кніжкі зараз? Гэта нішто іншае, як спроба ўзмоцніць вось гэтую ягонае лідарства. Гэта кампенсацыя таго, што Лукашенко ўжо не ў стане рабіць. Ён ужо не з'яўляецца не ў стане кантраляваць усе працэсы. Ён слабее, гэта відавочна, і ідэолагі, асабліва пасля 20-го году, спрабуюць знайсці нейкія новыя элементы ўзмацнення ідэалагічнай кансалідацыі. Гэта магчыма для Беларусі новае, але гэта ніколі не працавала ні ў воднай
дзяржаве ніводнай дыктатуры, нават у сталінскай дыктатуры, як толькі Сталін памёр, усе ягоныя кніжкі былі забаронены і выкінуты з маўзалея, асуджаны, і з чаго фактычна і пачалася адліга, таму кніжкі гэтыя не ўратуюць. Ну, магчыма, Эйсмонт паложыць некалькі мільёнаў бюджэтных грошаў сабе ў кішэню. Я б хацеў яшчэ звярнуцца да тэмы інаўгурацыі Трампа, але вось такога боку. Лукашенко выступаў на МАЗе, і, ну, безумоўна, як самы вялікі геапалітык ва ўсім свеце, выступаючы перад працоўнымі завода МАЗ, ён не мог абысці увагай тэму інаўгурацыі Трампа. Прайшоўся там, і Трамп не тое сказаў, і там Трамп не тое дзейнічаў. Я разумею, што для супрацоўнікаў МАЗа гэта, конечно, вельмі важная актуальная тэма, як і для Трампа ведаць, што там пра яго думае цэлы сам Лукашенко. Відаць, глядзеў прамую трансляцыю на Пуле першым, ледзь не спазніўся сабе на інгурацыю. Але чаго вы чакаеце ад дзейнасці Трампа? Зянон Станіславович напісаў такі досыць ухвальны тэкст з нагоды інаўгурацыі, пахваліў і прамову, і самого Трампа, ну і как бы там выказаў шмат спадзеяў, што ён зробіць, здзейсніць, зменіць, верне і гэтак далей. Вы што думаеце? Ну, ведаеце, усе зараз спадзяюцца на тое, што дзеянні Трампа будуць больш практычнымі, чым той папулізм, з якім ён выступаў падчас сваёй інаўгурацыі, хаця з пункту гледжання структуры тэксту, выступу, наратываў, ягонага такога захавання, канешне, гэты выступ выглядаў даволі добра, калі мы ўжо не будзем разглядаць пэўныя такія элементы, нюансы ў ягоных выказваннях. Але, ну, якая заўгодна рэч, прамова, яна будзе прасякнута папулізмам. Без папулізма нікуды не дзенешся. Make America Great Again, ну, гэта і ёсць вось гэты сэнс ягонага выступу, хаця я звярну увагу, ад каго яны збіраюцца рабіць Амерыку незалежнай і свабоднай. Так жа она пад акупацыяй знаходзіцца, ці ад залежнасці ад кагосьці. Ну, вось такія даволі цікавыя папулістычна-маніпулятыўныя рэчы, што характэрна для палітычнага эстаблішменту любой краіны, ну, на жаль. Але галоўнае, ну, што стаіць за гэтымі словамі, ці дойдзе да практычнай рэалізацыі. І, канешне, усе спадзяюцца, што адміністрацыя Трампа зараз ужо без папулізма адэкватна ацэніць сітуацыю ва ўкраіне. Ужо няма таго, што я за 24 гадзіны тут спыню вайну, што ўжо даў загад на працягу 100 дзён гэтую пытанне вырашыць. 100 дзён гэта колькі? 3 месяцы, так. Але першае, што вельмі важна, каб за гэтыя 3 месяцы Украіна працягвала атрымоўваць вайсковую і фінансавую падтрымку, не тое, што... Але наколькі я разумею, адзін з першых указаў гэта аб спыненні на 3 месяцы усіх праектаў па падтрымцы усіх праектаў. Ну, тут яшчэ і Кангрэс павінен сваё слова сказаць. Калі гэта будзе зрэалізавана і Украіна перастане атрымоўваць гэтую дапамогу вайсковую, узброеную, ну, гэта будзе велізарная праблема. І Пуцін атрымае ў гэты час абсалютны карт-бланш, бо кампенсацыі для амерыканскага ўзбраення на такім узроўні на сённяшні дзень ва ўкраіне няма. Тады ўжо фактычна не будзе пра што і размаўляць. Зараз расейцы намагаюцца выйсці на межы з Запорожскай, з Днепрапетровскай вобласцю, знішчаюць Пакроўск, проста яго там насціраюць з твару зямлі, хаця у Курску яшчэ Украіна працягвае, нават ёсць інфармацыя пра арганізацыі контрнаступлення, але, ну, канешне,
это будзе сур'ёзная праблема, і тады праз 100 дзён Трамп, ягоная адміністрацыя з Пуцінам будзе размаўляць з пазіцыі не моцнага, а слабага. За 3 месяцы можа шмат што ў негатыўны бок для Украіны змяніцца. Ну, магчыма, гэты указ мае выключна такі папулістычны крок. Ну, паглядзім. Калі ж ўсё ж такі вось гэты неасцярожны папулізм у кантэксце Украіны будзе рэалізоўвацца ў практычнай сферы, ну, наш рэгіён будзе здамінаваны Расіяй, і Захад прайграе. Чаканне таго, што гэтага не адбудзецца, што ўсё ж такі ён будзе дзейнічаць з пазіцыі сілы і з пазіцыі разумення нацыянальных інтарэсаў Амерыкі. Галоўны, ну, это для нас, мы так гэта бачым, інтарэс нацыянальны ЗША, гэта каб Расія не сталася рэгіянальнай зверхдзяржавы, якая будзе прасоўваць сваю палітычную волю у Еўропе і ў рэгіёне. Гэта азначае, што пад ціск трапяць тыя краіны, якія мяжуюць зараз з Расіяй, уся цэнтральная ўсходняя Еўропа. Ну, а тут яшчэ ёсць і саюзнікі ў постаці Фіца і Орбана, Балгарыя, Сербія. Так што проксі палітычнага ў Расіі хапае, як толькі яны захопяць цалкам яшчэ большыя тэрыторыі, гэта будзе прадумова для міру, то бок прызнанне гэтых тэрыторыяў за Расію, гэта перамога Расіі. Ну вот я слухаю вас, і вы калі і выказваеце пэўныя спадзевы, пэўныя такія надзеі, то досыць асцярожныя у параўнанні з тымі узнёслымі словамі, якія на адрес Трампа напісаў, сказаў Зянон Пазняк. Ну, Зянон Станіславович, свой погляд, я увогуле асцярожна ставлюся і да рэспубліканцаў, і да дэмакратаў. Я лічу, што якраз такі пасіўная пазіцыя агульна Злучаных Штатаў Амерыкі ў дачыненні да Расіі згуляла вельмі негатыўную ролю у лёсах і Беларусі, і Расіі. Гэты пасівізм абсалютны, неадэкватны, у тым ліку і адміністрацыі Буша і старэйшага, і малодшага, ну, прывяла да таго, што Расія змагла аднавіцца як імперія. Я ўжо там не кажу пра Абаму і іншыя адміністрацыі. Гэта не праблема там нейкіх адміністрацый. Гэта агульная праблема ў разуменні сітуацыі, якая яшчэ цягнецца якраз такі з канцэпцыі неолібералаў а канцы гісторыі, бо Фукуяма, ён надрукаваў свой тэкст якраз такі ў неоліберальным часопісе National Interest у 89-м годзе ці ў 88-м, і гэта прынесло яму і артыкулу, і яму уласна сусветную славу. Выбачаюся, вам не падаецца, што ўсё-такі час паказаў, што Фукуяма памыліўся? Ну, така вось на працягу дзесяцігоддзяў гэтая канцэпцыя была асноўнай у разуменні палітыкі сусветнай, што няма ўжо нейкага сур'ёзнага ідэалагічнага супрацьстаяння, няма выкліку для ЗША. Мы ўжо там фактычна перамаглі, ўжо там свой ліберальны уклад, як яго называюць, сусветны ліберальны парадак, устанавілі, і ўжо ніякіх пагроз не будзе. І што за Расія ліберальная, калі звярталіся да Расіі з тым, каб Расія Пуціна дэмакратызавала Беларусь, ну, то ўжо просто можна развесці рукі. Гэта і ў 2000 годзе, і ў 2006 годзе, і ў 2010. Ну, больш у Нямецчыны была ўсё ж такі спадзева на гэта, чым у ЗША. ЗША таксама такія ж самыя падзеі, што, ну, Расія ўжо ж не такі дэман, ўжо ж можна дамовіцца з Пуцінам. Ну, тады яшчэ просто Кітая не было ў тым выглядзе, якім ён сёння, але... Кітай быў заўсёды. Не, ну, ён там быў заўсёды, але... Так ці інакш, вось гэтая філасофія канца
прайшла гісторыя, яна фактычна вынішчыла канцэпцыю палітычнага рэалізму ў міжнародных адносінаў, сутнасць якой у тым, што любая дзяржава, асабліва вялікая дзяржава, будзе імкнуцца да дамінацыі. Это ўжо просто у прыродзе і чалавека, і ў прыродзе дзяржаваў. Вось гэты рэалізм і неарэалізм, ён быў просто адкінуты. Нават адзін з вядомых неарэалістаў Мічмаер, ён папярэджваў, што яшчэ ў 90-е гады, што вывод ядзернага ўзбраення з Украіны гэта велізарная хіба, гэта велізарнейшая памылка. Гэта адзінае, 90-е гады пісаў, адзінае, што паўстрымае Расею ад рэваншу. І першая ахвяра будзе Украіна, 90-е гады. Ну, ніхто не слухаў. Усе неарэалістаў і скептыкаў казалі, що вы такія зараз эры аптымізму. Ну, як ніхто не слухаў канец 80-х, пачатак 90-х гадоў і Зянона Пазнікака, які казаў пра імперскія амбіцыі ў дачыненні да Беларусі, Расіі. Ну, усіх тых, хто казаў, што Расія з'яўляецца пагрозай ніякай не крыніцай лібералізму і дэмакратызацыі ў 90-е, на пачатку 2000-х гадоў, ну, лічылі crazy guys. Так, што нейкія там у пошуках ведзьмакоў. Ну, большасць людзей гэтым не арыентуецца, не разумее, не адчувае, і калі вось гэтая дамінацыя знову, ну, а вось гэты кансерватыўны толк, я не бачу там моцных, ну, пакуль што на сённяшні дзень людзей, якія б моцна стаялі на пазіцыях вось такога рэалізму палітычнага. Ну, калі Маск яшчэ напярэдадні выбараў кажа пра тое, што Крым быў заўсёды расейскім, ну, мне ўжо, ну, не ведаю, што там перамянілася ці не перамянілася, калі на інаўгурацыі Трампа ў першых шэрагах сядзіць Такер Карлсон, які ўвесь час хваліць Пуціна, ну, мне таксама гэта не зразумела. Таму я не ведаю, хто будзе, скажем так, грунтоўным дарадцам і хто Трампу ўсё ж такі пакажа, чым небяспечна перамога Расіі. Нават ва ўмовах, нават кансервацыя гэтага канфлікту, гэтай вайны, кансервацыя на такім узроўні, на якім гэта ёсць на сённяшні дзень, без аслаблення моцнага стратэгічнага эканамічнага Расіі, гэта параза. Любыя перамовы з Расіяй, як з роўнымі, гэта параза Захаду. Бо з Расіі тут азначае, што, ну, яны прызнаюць, што Расія не прайграла ў гэтай вайне. А калі яна не прайграла, ну, то, прабачце, вы не можаце і не спыніце яе ў перспектыве. Ну, вось, бачыце, ўсё ж такі у пытанні спадзеваў там ці ацэнкі Трампа ўсё ж такі разыходзяцца троху меркаванні і спадзевы спадара Паўла і спадара... Я скажу так, я асцярожны, я просто буду чакаць рэальных крокаў. А я ж без усякіх там, скажем так, не падлавіць, а просто відавочна. Дарэчы, вот які ў ацэнцы аказваецца Буша. Там вот Зянон Станіславович назваў двух, можна сказаць, самых выбітных прэзідэнтаў, это Буш і Трамп, а вот і наконт Буша Павел сумняецца. Таму вот цікава будзе ўсё ж такі, наколькі ваше меркаванне адрозніваецца ці не адрозніваецца. І па іншым пытанні Вожык Патрыёт пытаецца. Днямі быў сход вольнай Беларусі. Это сход был у Белостока? Это было просто поездка. Это была просто сустрэча с прыхільнікамі, так бы мовіць. Дзе яе старшыня, маецца на ўвазе Зянон Пазняк, заявіў, што усе падзеі ад 20-го года інспіраваў Крэмль. Спадар Вусаў таксама там прысутнічаў. Ён падтрымлівае гэтае меркаванне? Я лічу, што Крэмль меў удзел і падрыхтоўваў гэтыя падзеі. У якой ступені гэта ўжо другое пытанне. Я лічу, што выбары 20-го года, уся перадвыбарчая кампанія была часткай гібриднай аперацыі, якую Расія рэалізавала, і вынік гэтай аперацыі вельмі паспяховы для яе. Яшчэ раз падкрэслю, пытанне, да якой ступені гэты працэс быў кантраляваны, а тое, што Расія не сидзела
злажыўшы рукі, не была проста назіральнікам, ну, паказваюць яшчэ две іншыя краіны, дзе якраз такі вельмі паспяхова Расія рэалізуе свае стратэгемы. Гэта Грузія, якая ў палітычным кантэксце апынулася ўжо пад кантролем Расіі, і Малдова, дзе праз розныя інструменты фінансавыя, палітычныя, яны намагаюцца ажыццявіць рэакцыйны пераварот, прывесці сваіх людзей да ўлады. Вось зараз будуць у лютым хіба парламенцкія выбары. Нагадаю, што Малдова гэта парламенцка-прэзідэнцкая рэспубліка. Калі пра расійскія сілы атрымаюць большасць, Малдову, на жаль, чакаюць вельмі цяжкія часы. Тыя ж самыя інфармацыйныя палітычныя аперацыі Расія праводзіць з большай ці меншай інтэнсіўнасцю і поспехамі ў краінах Еўропы, ўзяць Румынію, тая ж самая Словакія, там, дзе дзейнічаюць дзесяткі прарасійскіх арганізацый. Возьмите Сербію, прабачце, не Сербію, Словакію. Кіраўнік нацыянальнай партыі Словакіі едзець у Маскву і фатаграфуецца, хіба мы з вамі пра гэта размаўлялі, на фоне таго, што у Маскве ўсё ёсць, што Пуцін маладзец і гэтак далей. І спакойна сядзіць у парламенце. Так а што такое Беларусь, дзе няма ні межаў, дзе ў 2020 годзе дзейнічала столькі прарасійскіх арганізацый, столькі прарасійскіх медый, парталаў, палітычных дзеячоў, румолы, нерумолы, там рускія, як яна называлася, рускія імігранты ў Беларусі, ці там суайчыннікі, якія хадзілі на паклон увесь час да Бабіча. Дзейнасць самога Бабіча, які сустракаўся ад губернатараў да бізнесменаў з тым же самым Машэнскім. Не паводзіў сябе як гаспадар. І вы хацеце сказаць, што ўсё тут, мы самі ўсё тут зрабілі, ўсё ніхто не кантраляваў, да умешваліся яны, яшчэ як умешваліся. Зараз, канешне, яны... Я ніколі ў жыцці, пакуль гэтым назіраў, не бачыў, каб Салав'ёў крытыкаваў Лукашенка. Тое, што ён рабіў у 2020 годзе. Павел, ну нават уявіць сабе там, што умешваліся, ну можа дзе-то умешваліся на пэўных там этапах, у пэўных адчыненні з пэўнымі там сіламі палітычнымі, але калі б беларускі народ не саспеў да таго, што дастаў ужо Лукашенко, ну ці б выйшла столько людзей на вуліцу. Ну, паслухайце, тут пытанне таксама вельмі важнае, антрапалагічнае, чаму людзі выходзілі, чаму раптоўна такі ухіл адбыўся у бок, скажем, альтэрнатыўных, не апазіцыйных, альтэрнатыўных кандыдатаў. Па розных прычынах я сумняюся, што людзі, якія прапрацавалі у сістэме десяткі гадоў і бачылі 2006 год і 2010 год, раптоўна чамусьці празрэлі. Што не бачылі, як выбары фальсіфікуюцца ў 6 годзе, ў 10 годзе? Бачылі яны ўсё прекрасна. І я сумняюся, што гэтыя людзі, якія разумелі, як функцыянуе сістэма, зарызыкавалі бы сваім дабрабытам, сваёй маёмасцю і перайшлі на бок умоўнай апазіцыі, калі б не былі ўпэўнены ў тым, што Масква вырашыла Лукашенка прыбраць. Уся вось эта мабілізацыя збольшага 2020 году, я кажу шчыра, яна будавалася на ўпэўненасці ў тым, што Масква вырашыла Лукашенка прыбраць, бо ніякі дурак, а тым больш банкір банка не палезе ў пастку, у пашчу льва, не ведаючы, не маючы нейкага моцнага заплечча. І вось гэтая ўпэўненасць, ці яна была свядомай, ці яна была падсвядомая, збольшага свядомая, яна і прывяла да вось такой мабілізацыі і да дэзарыентацыі сістэмы і людзей у сістэме, бо яны не ведалі, ну і калі за бабарыку умоўна стаіць там нехта, то неяк так неёмка рэпрэсаваць. Але калі стала ясна, што па пэўным сігналам, што Масква будзе далей падтрымліваць Лукашенка, то пачаліся такія маштабныя чысткі. Але яшчэ раз прыгадаю, скажу, што гэтае пытанне палітычна-антрапалагічнае, тое, што Расія магла маніпуляваць і маніпулявала прасторай
палітычна ў Беларусі, палітычнымі кандыдатамі, палітычнымі працэсамі, я ў гэтым упэўнены. Да якой ступені умоўна, напрыклад, ці Бабарыка і Цэпкала, Ціханаўскі дакладна ведалі, што яны робяць, і свядома на гэта ішлі, ці не ведалі, імі маніпулявалі. Гэта ўжо пытанне на гады, калі будуць магчымы доступ да крыніц, да дакументаў, калі яны былі гэтыя дакументы большасць, я думаю, пытанне вырашалася дзе-небудзь там у лазні ці не на фармальных сустрэчах, але ўсё роўна. Тое ж самае, паглядзіце, як яны дзейнічалі ва ўкраіне напярэдадні вайны, колькі ў іх было проксі, колькі ў іх было агентаў уплыву, непасрэдных агентаў у службах СБУ, ГУР, вайсковыя, палітыкі, цэлыя партыі прарасейскія дзейнічалі ў парламенце, а Беларусь, якая была вось ужо ў кішэні, там такога не было, да смешна, гэта ўсё было там. Яшчэ як было. Добра, спадар Павел, тады ўжо, калі гэтую тэму закранулі, ўсё ж таки прагучалі і такія словы, што вось новыя дэмакратычныя сілы, там ці вот тыя, што якія там стварыліся пасля 20-го года, як это было сказано, што яны шкодныя, а самы шкодны латушка. Ну, это не там прагучалі гэта? Да, это прагучала у інтэрв'ю Зянона Станіславовича, нашаму калегу на іншым канале, але от вы згодныя ці не згодныя з этой ацэнкай? Я яшчэ перад тым, як буду адказваць на вашае пытанне, хацеў бы вярнуцца да папярэдняга. Мы не павінны, я лічу, саромецца і баяцца шукаць праўду ў падзеях 20-го году. Бо гэта дае веды, нават калі намі зманіпулявалі, нават калі зманіпулявалі пратэстамі, нават калі зманіпулявалі расейцы і кіравалі нашымі чаканнямі дзеля таго, каб выкарыстаць сітуацыю, аслабіць Лукашенка, цалкам яго ў залежнасць паставіць на калені і потым захапіць Беларусь, што яны і зрабілі. Усё роўна мы павінны гэта дакладна ведаць, мы павінны капацца, мы павінны шукаць інфармацыю, публікаваць гэтую інфармацыю. Бо толькі так мы будзем ведаць, як дзейнічае наш вораг, які можа яшчэ 100 гадоў існаваць у тым ці іншым выглядзе, што ёсць такія інструменты, што ёсць такія маніпуляцыі, вучыць грамадства супрацьстаяць гэтаму, паказваць, як працуюць механізмы. Досвед у России организации таких падзей, таких квазікаляровых рэвалюцый велізарнейшы. Яны яшчэ ў 30-х годах выдалі кніжку «Узброенае паўстанне», яшчэ да Шарпа, пра які там супраціў, мірны супраціў, дзе канкрэтна распісвалі, як трэба дзейнічаць. Ну і наш з вами суайчыннік Парвус Гельфанд, так, ён цэлую канцэпцыю перманентных рэвалюцый распрацаваў і распрацаваў канцэпцыю рэвалюцыі ў Расіі і фінансаваў там бальшавікоў і збройныя паўстанні. Это інструменты гібридных войнаў, вядомыя траянскай вайны. І таму мы не павінны, ведаеце, зачыніцца, што гэта ўсё наша было, ніякага ўплыву не было, і гэта ўсё фікцыя, гэта неправда, гэта самападман. Гэта вайна была, рэальная вайна, гібридная вайна, гібридны ўплыв, яна была заўсёды. І мы павінны ведаць, як і праз якія каналы, праз якія інструменты Расія ўплывала. Нават калі гэта нам не падабаецца, нават калі мы зразумеем, што нас выкарысталі. Калі мы гэтага не будзем рабіць, нас знову выкарыстаюць. І знову, і так без конца, і так ніколі не адбудуем, бо яшчэ чакае нас перыяд трансфармацыі. А які будзе, калі з падтрымкай, калі з Расія там будзе побач, што думаеце, Расія будзе сядзець і глядзець, а ну няхай яны там самі трансфармуюцца, мы не будзем ім перашкаджаць, да смешна гэта дзяржавы, палітыка так не працуе. У нас павінна быць моцная імунная сістэма не толькі там супраць таго, што я казаў, аўтарытарызма, так, это антыбіотыкі, але супраць рускага свету. Ён не можа быць добрым, ён не можа быць саюзнікам. І вось пакуль у нас у галавах гэтыя паттерны працуюць, мы без Расіі нікуды. Это мы з ліберальнай Расіі пабудуем ліберальную Беларусь. Гэта фікцыя, гэта падман. І гэта маніпуляцыя, якая будзе выкарыстоўвацца на карысць Расіі. Вось дзеля гэтага такія аналізы патрэбны. І крыніцы, і разуменне сітуацыі, як гэтыя штабы працавалі, адкуль інфармацыя, як яны ў Маскву ездзілі, хто ездзіў у Маскву ў той час. То ўсё нам патрэбна для пабудавання якраз такі вось гэтых інструментаў супрацьстаяння.
а не казаць, што мы такія хорошыя, шчырыя і не былі дуракамі. Магчыма, і былі, то гэта не азначае, што трэба было сядзець дома. Так і нічога не рабіць. Гэта проста азначае, што трэба ствараць такія механізмы, якія не дазволяць нас выкарыстоўваць супраць нас. А нас выкарысталі супраць нас саміх. Супраць дзяржавы. Супраць будучыні, супраць Украіны. Вось гэта факт. Зараз вяртаючыся да таго, што якія ацэнкі. Ацэнкі ў тым знову сітуацыі з палітыкай санкцый, якія не вырашаюць ніводнай практычнай задачы ў Беларусі. Ось такія і уніфікацыя гэтых санкцый, і прызывы да гарманізацыі санкцый супраць Беларусі на ўзроўні з Расіяй. Так якраз такі ў расійскіх крамах, супермаркетах там усё ёсць, это замежныя прадукты, касметыка і гэтак далей, а беларусы ездзяць у Петербург ці Маскву за гэтымі прадуктамі. Это якая гарманізацыя? То бок фактычна супраць Беларусі уведзены значна больш жорсткія санкцыі, чым у дачыненні да агрэсара, чым у дачыненні да Расіі. Беларусы не могуць нікуды сабе дазволіць паехаць, стаяць у чэргах, не могуць атрымаць візы. Фактычна грамадзяне Беларусі разглядаюцца як аднолькава, як і грамадзяне Расіі. Ім пастаўлен бан на ўезд, фактычна пастаўлен бан на ўезд у Еўропу. Так скажыце, які сэнс тады санкцый? Калі збольшага гэта накладаецца на беларусаў. Пытанне атрымання візы і санкцыі тут не звязаныя. Як не звязаны? Вельмі проста, я ведаю, размаўляў з дыпламатамі, якія казалі, мы гатовыя і хочам даваць больш візаў звычайным беларусам, а для гэтага патрэбна павялічыць штат консульскіх супрацоўнікаў. А Мінск не дазваляе гэтага зрабіць. Вы можаце іншыя магчымасці, іншыя механізмы шукаць. Я яшчэ раз кажу, пачакайце, а тыя людзі, якія стаяць па дзесяткі гадзінаў на межах з Польшай, ці зачыненыя пераходы ў Літве, это што? Суткамі стаялі і до 20-го года, і до 22-го года. Мы ўжо ездзілі пастаянна, і ў Літве стаялі, можа там не па сутках, но па полсутак, а то бывае і па сутках стаялі, і на Польшу таксама. Не ведаю, там пераезды былі, они спакойна людзі пераязджалі і ў аўтобусах, і ў машынах, і тым больш забарона на ўезд у аўтамабілях і гэтак далей. То бок практычна ніякіх задач санкцый і гарманізацыя гэтых санкцый і па сутнасці зраўняння Беларусі, кажуць, зраўнянне рэжыму Лукашенко з Расіяй. Гэта ж неправда. Санкцыі ж уводзяцца супраць Беларусі, а не супраць Лукашенко. Павел, давайте не будем пра ўсё ж таки, гэта даволі складаная тэма, санкцыі працуюць, не працуюць. Безумоўна, па простых беларусах, нават калі яны працуюць, яны б'юць мацней, чым па кашельках, а па Лукашенку увогуле, я думаю, што асабіста не б'юць. Але калі мы кажам пра, там скажем, шкоднасць латушкі, не латушка ж уводзіць санкцыі, і не Ціхановская, і нават не Халезін. Пытанню прызываў. Вы не ўводзіце, але вы прызываеце, то бок вы ідэалагічна, палітычна апраўдваеце ўвядзенне гэтых санкцый. Можна ж было іншыя падыходы, іншыя пасылы для тых же самых еўрапейцаў рабіць, а не тое, што мы дамагаемся, все так у вашым інтэрв'ю апошнім з Ціхановскай, все там санкцыі фактычна татальныя, санкцыі, мы прызываем да санкцый. Так прызывайце да чагось, да іншага, за спрашчэнне візавага рэжыму, і да гэтага заклікаюць. Асноўны матыў гэта санкцыі. Мы з вами гаварылі пра такі падыход вельмі такі практычны, і любая краіна, мы можам заклікаць, хто б там не заклікаў, але надзейнічае, сыходзячы са сваіх нацыянальных там розных інтарэсаў, без бяспекі. Вы выходзьце са сваіх нацыянальных інтарэсаў, а не з інтарэсаў іншых дзяржаў. Калі мы кажам пра беларускіх палітыкаў, у вас ёсць свой нацыянальны інтарэс, у вас ёсць свая дзяржава, якая на сённяшні дзень акупаваная Расіяй, акупаваная пры дапамозе акупацыйнай лукашэнкаўскай адміністрацыі.
Ну так але ж ёсць дзяржава як тэрыторыя, як народ. Ну так вы дбайце пра народ, пра дзяржаву, а не пра інтарэсы, бяспеку і там іншых дзяржаў. У них хапае сваіх інструментаў, каб забяспечыць свае інтарэсы. Вы чыі інтарэсы забяспечваеце? Уласнага народу, уласнай дзяржавы ці народу і дзяржавы краін суседзяў? Ну тады вы не беларускія палітыкі. Ну то вы палітыкі польскія, літоўскія. Бо з'яўляецеся праваднікамі іх нацыянальных інтарэсаў. Не бароніце інтарэсаў беларусаў. Вось толькі ў гэтым. Ну тады змяніце рыторыку. Калі вы нічога не можаце, не ад вас залежыць, увядуць санкцыі, не ўвядуць, ну то не кажыце ўвогуле пра гэта нічога. Не рабіце на сабе піар тады з гэтых, што мы вось дамагалі. Мы, чытаеш тэксты, там напісана, мы дамагліся ўвядзення санкцый. Потым, калі размаўляеш адносна там змягчэння санкцый, адносна там нейкага там гандлю санкцый узамен за палізняволеных, кажуць, а ад нас нічога не залежыць. Так як? Не разумею. Санкцыі, увядзенне санкцый залежыць ад вас, а зняццё не залежыць. Ну, бывае і такое. Што гэта за ввогуле маніпуляцыі? Ну, гэта ўжо такі чыстай вады лукашызм. Гэта вылезці там з гэтай непрыемнай сітуацыі, скінуць на кагосьці. Гэта не санкцыі вінаваты ў тым, што беларусы не могуць выехаць за мяжу. Гэта Лукашенко вінаваты. Ну што там трымае беларусаў на мяжы? Ну, калі зняццё санкцый знову, то мы ж не ад нас залежыць, гэта вось захад вырашае. Так а што вы вырашаеце тады? Ну так хай Гусаў прыйдзе ў парламент Польшы і прымусіць іх адкрыць мяжу. Ён жа ў Варшаве жыве, піша Шустраваў. Ну так, зараз я тут і адразу ў парламент. Тое, што я магу рабіць, я раблю. Тое ж самае скіраванне лістовай размовы з палітыкам. Але калі дамінуючай парадыгмай з'яўляецца увядзіце санкцыі, беларусы хочуць санкцыі, ну, прабачце, з кім тады атрымоўваецца, што асноўныя сілы скіроўваюцца на тое, каб перабіць гэтыя наратывы, якія шкодныя. І тым больш, што ніводныя палітычныя зняволеныя, а вось апошнія там чытаў там тэкст ці відэо, Лукашенко выпускаюць людзей, бо апазіцыя не спыніла ціск на рэжым. Ну, это ж чыстай вады маніпуляцыі. Ну, просто, людзі, што ж вы робіце? Які ціск? Дзе ён гэты ціск? А потым кажам, мы ж ад нас нічога не залежыць. Ну, сапраўды, гучыць, пэўна, бездоказна і дзесьці так, так, скажем так, нема асаблівай веры, хаця, з іншага боку, не пакрыўдзіцца хай на мяне шаноўны Зянон Станіславович, але калі ён кажа пра тое, што я звярнуўся да Лукашэнкі, каб ён адпусціў, і ён адпусціў, таксама как-то вот не вельмі так выглядае. Добра, на завяршэнне, коротко. Самавар пытаецца. Пытанне. Прайшло 5 гадоў. На выбары зараз у двукосе пойдуць абсалютна маладыя людзі, міма якіх прайшоў 20-й год. Не тое, што мінулыя так званыя выбары. Якая ваша стратэгія працы з моладдзю? Як людзям без досведу растлумачыць, што выбары фікцыя, піша Самавар? Дзеля таго, каб растлумачыць, што выбары фікцыя, неабходна значна больш слухаць праграмы, рабіць праграмы. Гэта адзінае магчымыя, якія кажуць, чаму гэтыя выбары фікцыя. Гэта ж таксама відавочна з прычыны таго, што няма ні свабоды, ні магчымасцяў функцыянавання палітычнага ў беларускай сістэме, што грамадства задаўлена. У такіх умовах выбараў проста няма і не можа быць. А што тычыцца агульна, выбары гэта толькі ці без выбары, ці антывыбары, гэта толькі адзін з элементаў функцыянавання таталітарнай аўтарытарнай дзяржавы. І каб разумець, што такое выбары ў таталітарызме і аўтарытарызме, трэба агульна разумець, што такое аўтарытарная таталітарная дзяржава. А дзеля гэтага трэба проста чытаць. Просто больш чытаць, а не сидзець у тиктоку, не сидзець там на ютубах. Магчыма, варта больш адукацыйных
праграм рабіць на тым жа Ютубе, хаця мне падаецца ўжо шмат чаго было сказана, шмат чаго было напісана адносна аўтарытарызму і палітычных сістэм і своеасаблівасцю беларускай мадэлі кіравання. Просто трэба пра гэта ўзгадваць, трэба больш чытаць. Дзякуй вялікім. Я нагадаю, што наш стрым не спыняецца. Зараз тут у студыі будуць аператор Сергей Ковалёў і актор, музыка Вячеслав Кміт, якія з'яўляюцца сябрамі калектыва, які зняў выдатны гульнёвы фільм «Лебединая песня» Фёдора Озерова. Так што не адыходзьце далёка, хутенька вернемся праз буквально некалькі хвілінаў. А я дзякую Павлу Усову. Подписывайтеся на телеграм-канал яго, спасылачка у нас у каментатарскай, і подписывайтеся на YouTube канал Еврорада. Жыве Беларусь. Жыве Беларусь, дзякуй. Добрый день. При микрофоне журналист и киноглядальник Тарас Тарналіцкі. Я вітаю гледачоў Еўрарадыё. Сёння мы пасля палітыкі будзем абмяркоўваць сферу культуры, сферу кіно. Тым больш, што у нас вельмі добрая падзея.
У нас беларускі фільм «Лебединая песня» Фёдора Озерова у гэтым годзе у наступным месяцы фактычна едзе на кінафестываль Берлінале у Берлін. Гэта выбітная падзея насамрэч, што тут сказаць, паколькі ўжо даўно менавіта беларускіх фільмаў, які ствараюць беларускія аўтары, ўжо даўно не было у складзе, у праграме вялікіх міжнародных кінафестываляў. А тут вельмі аўтарскі, вельмі танна зроблены, у сэнсе не было вытрачана на яго шмат грошай. Стужка трапіла вось у такі вялікі кінафестываль. І сёння мы будзем размаўляць са стваральнікамі гэтага фільма. Да нас дайшоў выканаўца галоўнай ролі Вячеслав Кміт. Сергей Кавалёў яшчэ прыйдзе, гэта аператор, ён спазняецца трошкі, але вось мы з Вячеславам зараз паговорым. Вячеслав, вітаю. Добрый день. Вячеслав, все калі прачыталі вось гэтую навіну аб тым, што «Лебединая песня» трапіла у праграму Берлінале, былі, вось я, прынамсі, быў шакаваны. Гэта было, нешта сапраўды такое выбітнае. Якія былі у вас эмоцыі, калі вы дазналіся пра тое, што фільм быў адабраны на Берлінале? Як вы гэта абмяркоўвалі, якія былі эмоцыі? Там все не так просто выявілася, бо я узгадаў, што ёсць такая імавернасць, што наш фільм туды паедзе не так даўно, таму што мне яшчэ рэжысёр распавёў гэта, ён ездзіў кудысьці, там гэты фільм зацікавіў кагосьці, я ўжо не памятаю. Вось, ён сказаў, асабліва не спадзявацца, але, спроба не хвароба, можа быць, нешта і атрымаецца. Вось, яшчэ пасля Новага года, акурат адразу пасля Новага года, здаецца, другога, Юра напісаў, што ў яго ёсць вельмі добрая навіна, але пакуль што распавядаць не будзе. Я падумаў, сакрэт нейкі, нічога, хутчэй нешта звязанае з фільмам. А потым мне ўжо Сергей напісаў і сказаў, што наш фільм адабралі на Берлінале. Я спачатку быў вельмі заняты, калі слухаў паведамленні, і падумаў, што такое Берлінале. Ладно, потым падумаю пра гэта. Потым, калі усвядоміў, што адбываецца на самом праўдзе, гэта, конечно, гэта быў выбух эмоцыяў рознага кшталта. Просто неяк я хадзіў па пакоі, скутаў кут, просто каб трошки заземліцца. І, вядома, першая думка была пра тое, што вось мама парадуецца за мяне. Тут трэба сказаць, што «Лебединая песня» Фёдора Озерова — гэта камедійная драма, якая распавядае пра музыку, якога Вячеслав якраз іграе. Ён, гэты музыка, фактычна ведае, што усе знаёмыя гэтага музыкі ведаюць, што хутка пачнецца Трэцяя сусветная вайна, але вось самого галоўнага героя гэта не цікавіць, яго цікавіць пошук яго швэдара, такога урамонкі, каб пачаць ствараць музыку. Давай, Вячеславу, раскажам трошки пра гэты праект, пра што ён, на твой погляд, пра што распавядае, як табе падаецца вось адносна таго, што ты, я ведаю, яшчэ яго не глядзеў, але ты чытаў сцэнар, і ў цябе склалася пэўнае уяўленне пра гэты праект. Давай пра гэта паговорым. Па-першае, мне здаецца, што гэта стужка, яна як бы глыбока аўтарская, то бок вельмі важна ў ёй менавіта адлюстраванне аўтара сцэнара, рэжысёра. Вось, і гэта шмат у чым карціна пра ягонае светаўспрыманне, пра тое, як ён там бачыць свет і якім чынам ён яго увасабляе ў сваім мастацтве. Вось, яшчэ ёсць як бы, сюжэт, пра который шаноўныя нашы слухачы даведаюцца, калі паглядзець фільм. І яшчэ ёсць, мне здаецца, трэці такі ўзровень, пра што гэты фільм. Ён пра ўсіх тых, хто ў ім здымаўся, бо шмат у чым сітуацыі, которые ў гэтым фільме здараюцца, яны цалкам вельмі рэальныя. То бок мы усе ў іх так ці інакш трапляем, бо гэта як бы
ну жыхары сучаснага горада, гэта нас всіх вельмі аб'ядноўвае, у нас шмат у чым агульны досвед, і гэта таксама пра вось лад жыцця, цэлы лад жыцця цэлых людзей. А вось і Сергей Ковалёў, аператор, вітаю. Все бывае таксама. Працягваем, Вячеслав. Вось, да, ну, уласна, гэта тое, што я хацеў сказаць, бо калі гаворка пра што гэты фільм, то вось гэты тры ўзроўні сэнсаў, яны плюс-мінус роўныя між сабой. Я тады спытаю Сергея, на твой погляд, пра што кіно вось «Лебединая песня» Фёдора Озерова, як на твой погляд? Ну, то бок, все зразумелі, што гэта камедійная драма, але там пра музыку, які вось жыве ў горадзе, які жыве таксама ў прачуванні Трэцяй сусветнай вайны, але пры гэтым яго гэта зусім не цікавіць, яго цікавіць нейкія ўнутраныя перажыванні, вось пошук свайго швэдара, стварэнне групы, напісанне песен. На твой погляд, пра што гэты фільм? Я думаю, што вот як ты апісаў, гэта вельмі падобна, магчыма, на маё адчуванне і таго, што гэты фільм для нас, да прыкладу, да. Гэта таксама магчымасць і нам дапамагчы вырвацца вось з гэтага кантэксту зігуючых Элонах Маскаў і трэціх как бы сусветных войн. І да, з какой-то іроніяй падысці да гэтага моманту, што Юра как бы і да, прапісаў сцэнары, который мы все натхнілись і пачалі гэтую працу. Таму для нас гэта магчымасць даць трошки выдыхнуць і нам, і гледачам, і паказаць, што нет, мы не забываем пра кантэкст і павестку, але мы хочам таксама даць трошки надзеі і артыстычнай рэфлексіі пра то, што адбываецца з намі і вакол у сусвеце. Напэўна, так. Тады, спадарся, я задам вам калектыўнае пытанне. Вы самі што думаеце пра магчымасць Трэцяй сусветнай вайны, калі ўжо мы размаўляем пра фільм, які трошки гэтаму прысвечаны, які у вас на гэты конт нейкія чаканні? Чаканне. Не хочется чакаць гэтага, но прыходзіцца жыць, да, в этом контексте. И постоянно светится это вакол. Таму это вельмі страшныя падзеі, на которые, напэўна, ўжо мы не будзем рэагаваць так яскрава, як на 20-й год ці на 22 люты. Таму што мне падаецца, што ўжо все, акрамя таго, што беларусы уже прызвычаліся ковід, значыцца пратэсты, што ну какая-то жесть адбываецца пастаянна. Таму і магчымасць какой-то яшчэ новой войны. Ну, кшталту, ну да, ёсць, окей. Вот как этот рыбак, который все горит, а ты сидишь и рыбу ловишь. Ну, больше ничего хіба не застаецца. Да, тому не хотелось бы, чтобы это было, но, может быть, это какой-то натуральный нават процесс, не ведаю про что, ну, какой-то. Напэўна, мы можем только рефлексовать и намагацца рассказывать про гэта, да, и что гэта не несе нічога добрага, акрамя страха, ненависти и смерти, конечно же. Вячеслав? Ну, я збольшага пагаджуся з тым, што сказаў мой калега. Але, ну, ведаеце, я думаю, што ў гэтым свеце все плюс-мінус ужо вызначана ад пачатку яго існавання, то бок, калі нешта мае здарыцца, то яно абавязкова здарыцца, а якую ролю ў гэтым мы будзем граць, гэта ўжо таксама іншая справа, але яна таксама ўжо вызначаная, таму як бы чакаць ці не чакаць чагосьці, мне здаецца, што лепей не чакаць чагосьці, таму што мне здаецца, што мы будзем все непрыемна ўражаныя тым, чаго мы дачакаемся. Тут варта таксама трошки распавесці пра стваральніка праекта Юрая Семашку. Пра яго вядома не вельмі шмат, насамрэч, ну як, нашы гледачы не вельмі шмат пра яго ведаюць. Ён стваральнік аўтарскіх праектаў, фактычна з сярэдзіны 10, а можа і нават і раней 2010-х. Я просто сам памятаю, я глядзеў яшчэ яго фільмы на кінафестывалі ў Мінску «Смартфільм», але вось зараз ён стварае фільмы, якія паказваюць на Берлінале. Давайте вы што-небудзь, ваши ўражанні па супрацы з Юрыем, па, магчыма, сяброўству з ім, што вы можете пра яго распавесці? Ну, я думаю, што недарэмна так мала інфармацыі, як ты сказаў пра яго, бо гэта таксама такі арэол. Может быть, трошки
як казали мне асабіста, что you are Belarusian, стушай. Вот есть какое-то, что вы таки не раскрываетесь, вот это все, няма этой экспозиции, что вы хтосьці ёсць. Может быть, про гэта. І не ведаючи, мы можем казаць про Юру з пункту гледжання вот таго, што ён бы сам хацеў захаваць гэту таямніцу, так бы мовіць. Я з ім пагаджуся наконт гэтай стратэгіі. Я асабіста адчуваю вялікую павагу і пашану да Юры як да моцнага аўтара, сапраўды, который можа натхніць людзей, зрабіць кіно, которое трапіць на фестываль. І, конечно, ад самага пачатку, может быть, мы не думали про гэта, і ўвогуле працэс был настолькі насычаны, што хацелось просто хотя бы это завершыць. Но калі я пабачыў першы раз у траўні Равкат, яшчэ без гуку, все склалось вельмі файна. Ужо было бачна, што это кіно, і гэта вельмі натхняла. Да, таму гэта вельмі добры моцны аўтар самаіты, который сам зрабіў сябе і натхніў яшчэ ўсіх нас, каб мы дапамаглі зрабіць стужку, которая трапіла на сусветны фестываль. Ну, калі характарызаваць Юру, я думаю, што там, ведаеце, як у Караткевіча, такіх людзей называюць у нас спакон вякоў «Адарві рог». Вось такі ў мяне ўражанні просто з Юрам. Ведаеце, князь культурнага падполля, то бок фігура, да которой усе ставяцца, можна сказаць, палярна, то бок ён выклікае заўсёды вельмі моцныя ўражанні на наконт сябе, то бок я думаю, што збольшага, ну так, паколькі вось і фільмы ягоныя, яны ж таксама як нешта заўсёды яркае, то бок і вось і сцэнар гэтага фільма, і то бок ён мне таксама вельмі ўразіў. Мне здаецца, што ідэйна я шмат з чым з Юрам пагаджаюся. Таму калі мы гаворым пра Юру, мы таксама ў пэўнай ступені размаўляем яшчэ пра мяне. Ну, гэта добрае такое пасведчанне. Давайте таксама пагаворым, як вам працавалася над самім праектам, тому што мы ведаем, я прынамсі ведаю, што фільм быў мікрабюджэтны, то бок там заяўляюць у артыкулах, што ён там каштаваў 10-15, але вы здымалі прыкладна там за 3,5-4 тысячы еўра менавіта ў Варшаве. Як адбывалася гэта праца ва ўмовах, калі няма грошай, але трэба здымаць ігравое кіно? Які у вас ўражанні ад гэтага? Вельмі насычана адбывалася праца і вельмі міла, па шчырасці, таму што вось мы ўтрох фактычна здымалі каля 20, напэўна, здымачных смен, ад 6 до 8 гадзін. Вельмі інтэнсіўна, но я яшчэ на стадыі сцэнара, напэўна, я ніколі не чытаў, вот менты з нашага асяродку, сцэнар, который таксама ўжо быў складзены в фільме. То бок нарацыя лінейная, вельмі спакойная, як бы тэмпа-рытм, но гэта все кладзецца ў рамы мінімалізму, вось, і бюджэтнага, і таго, што мы маглі зрабіць. Таму і была абраная такая, как бы Юра абраў мяне як дакументаліста і аператара дакументальных фільмаў, таму што я был в розных умовах, без падрыхтоўкі, ты прыходзіш на месца і просто здымаеш і намагаешься выціснуць па максімуму. Так і ў нас адбываўся працэс. То бок, да, грошай не было, але я асабіста впісвалася дакладна не дзеля бюджэтаў, а дзеля таго, што я пабачыў патэнцыял, што сапраўды, і я зразумеў, што мой патэнцыял можа дапамагчы фільму, да? То бок это як такое агульнае дзіцё, которое, конечно, належыць утробе Юрію Семашкі, вот, на которое мы дапамаглі, не ведаю, як акушэры, гінеколагі ці штосьці такое, вывесці яго ў свет. І да, і шчыры дзякую прадусеру, который дапамог вывесці сапраўды гэта ўжо на іншы ўзровень. Таму для мяне гэта былі насычаныя дні, которые я бы, напэўна, не хацеў паўтараць в плане нагрузкі, таму што мы скончылі здымаць у 12, у 2 гадзіны ночы часам, а ў 6 раніцы у мяне ўжо была працоўная смена, дзе я зарабляў грошы на жыццё. Таму гэта быў такі, трошкі нават, мне падаецца, вымяшчаецца з памяці, такі трошкі непрыемныя. Не то, што непрыемныя, але фізічна вельмі была як зостат, вот такое как бы адчуванне, што ты просто на максімальнай стоме. Но вельмі натхнёна как бы працавалася з усімі, хто гарэў, і таму гэта не ёсць траўмай, а просто такі вельмі насычаны перыяд, который яшчэ прадстаіць адрэфлексаваць.
А я уже отрефлексовал. Больше просто хуткі обмен рэчыва ў арганізме. Хутка зразумел, што зрэшты, прынамсі для мяне гэта выглядала так, нібыта бы нічога звыш натуральнага не адбываецца. То бок наконт там здымкаў, розныя там былі ў маім жыцці. Там я памятаю, мы здымалі гэтыя, ведаеце, промо-ролікі для вечеринак розных у Менску яшчэ. Я як бы ў іх здымался. І плюс-мінус, калі я прыйшоў на першы дзень здымны, мне все было збольшага зразумела, што рабіць. Ну, адзінае, што там трэба было яшчэ паабвыкнуцца з людзьмі, бо мы ж не былі раней там знаёмыя і так далей. Але як толькі гэтае знаёмства адбылося, сяброўства адбылося, все пайшло так лёгка. І там колькі, да, реально сапраўды маглі і 8 гадзін доўжыцца змены, а яшчэ трэба было на асноўную працу хадзіць. Ну, неяк, ведаеце, калі запоўніць жыццё весёлым контентам, то цалкам можна его жыць вельмі добра, нягледзячы на тое, што яно цяжкое. Вось, і гэта было супер. А яшчэ трэба было з музыкай таксама сумяшчаць гэта ўсё. І ўсё неяк сумяшалася. 27 гадзін у сотнях было плюс-мінус. Вот настолькі гэта ўсё натхніла такой энергіі, што яшчэ на іншыя галіны жыцця хапіла. Так-то я зазвычай валяюсь просто ў ложку пад коўдрай і нічога не хочу рабіць. А тут 3 месяцы інтэнсіўнага всего. Я тады таксама яшчэ трошки дэтальна прайдуся наконт стварэння. Вось, Сергей, ты ўжо згадаў, што ты аператар дакументальнага кіно. Вось я глядзеў і маршрут перабудаваны, дзе ты працаваў з Максімам Шведам, і галасы, дзе мой край, таксама фільм Шведа, у тым ліку сурэжысёра. І вось была у мінулым годзе стужка про 3 жанчын, забуўся, як яна звалася, такая дакументальная увогуле. If not us. Так. Юлія Нотутейн, рэжысёрка нямецкая. Так. Агулам, як табе ўвогуле гэта был выклік працаваць у ігравым кіно? Я так разумею, што гэта для цябе таксама быў дэбют, як для аператара, вось працаваць з такой ігравой эстэтыкай. Колькі гэта было складана? Ці трэба было неяк перабудоўваць свае ўжо сфармаваныя звычкі, якія ў цябе былі, калі ты здымаў дакументальныя фільмы? Перабудоўваць менавіта тут не прыйшлося, таму што ізноў-такі ў межах вось гэтага мінімалізму, который адбываўся, мая праца як дакументаліста клалася вельмі добра, бо для мяне мастацкае кіно было заўжды сумным, таму што працэсы наладжаны, ты прыходзіш, і, напэўна, там больш для актора і, можа быць, рэжысэра, каб лінію драматургіі выбудаваць. Но для аператара зазвычай это как бы больш такая тэхнічная штука. Вось, і таму мне яшчэ быў цікавы гэты праект тым, што не было патрабавання той, што был таксама тут суаўтарам, таму што все вырашалася на месцы, як і в дакументальным кіно. І таму мы калі абмяркоўвалі з Юрам, ці то, што я сапраўды, это мастацкі как бы дэбют мой і адразу поўны метр. Вось, і там, напэўна, стылістыка вельмі падобная візуальная да дакументальнае кіно. І мы это праз тое, што такі вось у нас рамкі былі працы, што ну, за такі маленькі бюджэт ты не можаш мастака, да, ці там сцэнографа яшчэ падрадзіць, каб ён табе дапамог, да, штосьці зрабіць. Таму мы прыходзілі і шукалі прямо на месцы самы аптымальны краявід, від. Вось, ну, былі файны, как бы, людзі, акторы, которые заангажаваліся, і хоць там у Славы не было никакого досведа, але з кожным днём здымкі я бачу, што все больш і больш, як бы, чалавека таксама натхняе гэта, і все больш, как бы, ён надаецца. І гэта таксама натхняе. Я першы раз у жыцці зразумел, што насколькі моцна можа натхніць цябе, как бы, чалавек-актор, што ты, может быть, падсвядома гэта неяк, але адчуваеш, вот ты адчуваеш гэту прыгажосць ягоную і ўжо ведаеш, які магчыма бок абраць, альбо просто як раскрыць яго як мага болей цікавей візуальна. Таму, да, гэта быў неверагодны выклік, на который я толькі дзякуючы таму, што гэта был Юра Семашка, которого я таксама ведаў ужо пару год. І быў канект таксама такі, скажем, андерграунды, бо я люблю такіх рэжысёраў беларускіх, як Дзіма Дзідок, да прыклад. Это таксама вот мои топ, как бы, 3 фаварыты: Юра Семашка, Дзіма Дзідок і Макс Швед. Вось, і таму, да, быў вялікі выклік, і я вельмі удзячны, што у нас атрымалася это зрабіць. Да, можна там спрачацца пра візуальна нейкія рашэнні, але
але атрымалася. Я тады у тебе, Вячеслав, таксама запытаюся, тому что для тебе там і гэта была галоўная роля ў фільме вось таго самага забыўся ўжо як Фёдора Озерова і ты таксама музыка і ты граў галоўную ролю. Распавядзі, ці было гэта складана ўсё ж такі знаходзіцца ў кадры, як ты выбудоўваў сваю працу у фільме? Ну вось менавіта перад камерай не складана, бо ізноў ж такі за там нейкую колькасць год на эстрадзе я ўжо плюс-мінус да такіх рэчаў прызвычаўся. Цяжка было сапраўды менавіта іграць, таму што я вось быў усё жыццё ўпэўнены, што ўсе мастацкія там рэчы, галіны, яны ўсе лёгка мне скарацца, вось акром акторскай ігры, таму што я каменны насампраўдзе. І мне вельмі цяжка паказваць нейкія там эмоцыі, в асаблівасці, калі гэта трэба зрабіць, ну, скажем так, па камандзе. Але неяк вось паціхоньку спрабавалі там з кожным днём, з кожным дублем, неяк нешта атрымалася. Вось можна нават паглядзець на сябе, напэўна, будзе, і нават, я думаю, што мне не будзе сорамна асабліва. Может быть, трошки. Можа, дадаў трошки яшчэ да таго, да сілы таксама аўтарскай і как бы працы рэжысэра, который абірае людзей, которые дапасуюцца да ролі. І тут таксама можна прыгадаць, да прыкладу, Карласа Рейгадаса, который не працуе з прафесійнымі акторамі, але ён гэтых непрафесійных людзей, он ад іх і не патрабуе шмат. І мне падаецца, што Юра таксама пабачыў у Славе, што ён ужо как бы это ёсць Фёдор Озеров, такі як ён ёсць. І таму ад яго яму не трэба яго граць, ён ёсць ужо Фёдор Озеров. І это таксама магія кіно рэжысерскай постасці, калі ты просто бачыш наперад, прадугадваеш гэтыя как бы падзеі, да, розныя, ад парога Трэцяй сусветнай вайны да вот людзей, которые могуць патрапіць, і яны праз все 20 смен они будут Фёдором Озеровым. А я нагадаю нашим гледачам, што мы зараз размаўляем са стваральнікамі фільма «Лебединая песня» Фёдора Озерова, фільма, які трапіў у праграму Берлінале. Ён будзе паказаны ўжо у лютым у Берліне. Вось чытаю, што нам пішуць гледачы. Распавядзіце, напэўна, усе добра разумеюць, што для большасці людзей кіно гэта, ну, прынамсі для беларускіх аўтараў, кіно гэта, безумоўна, хобі. Чым вы займаецеся ў жыцці, акрамя, вось, зразумела, здымкамі малабюджэтнага кіно, як вы апынуліся ў Польшчы? Можа, пачнем з цябе, Сергей, тады? Я праз 10 год з 2011 быў аператарам на тэлеканале Белсат, такім штатным, і патрошкі супрацоўнічаў з рознымі іншымі медамі, беларускімі не. Ну, ў 2020 годзе моя жонка была зацяжарыла, і я вырашыў, што праца на Белсат это трошки как бы, можна сказаць, што спужаўся, потому что вот этот материнский, отцовский как бы инстинкт, он уже запрацаваў. І аўтаматычна так атрымалася, што з'явілася шмат прапановаў, маршрут перестроен, да, з Максом Шведам, плюс Ільяна Тутейн, которые таксама узгадвалі пра 3 жанчын гэты фільм. За дэмакратыю вось так. І у гэтую ж восень я паступіў у фільмовую школу ў Лодзі на гадавы курс. І там, дарэчы, першы раз я задумаўся пра тое, што мастацкае кіно можа быць не сумным, што гэта сапраўды як бы працэс і суаўтарства, і там можа быць цікава. Вось, працую вельмі шмат. Зараз нет, зараз уже 4 месяцы не працую, но атрымаў стыпендыю Гаўда-Палонію. Віншую. Вось, дзякую. І да, спадзяюся, што мой праект таксама, калі ўжо будзе ясна, запросіцца на Еўрараду, я пра гэта раскажу з задавальненнем. Таму вот 4 месяцы не працаваў, таму што да гэтага пагоды былі вельмі актыўныя і в плане хобі кіно, і в плане розных прац з беларускімі медыямі, і не толькі. І я такі как бы шматстаночнік ад монтажа да аператарства і да аўтарства таксама, таму што я і рэпартажы шмат раблю і рабіў. Да,
Таму ну пакуль вот Ну ты менавіта займаешься відэавытворчасці, калі так агульна казаць. Ну, нават напэўна назваць это відэаконтент в розных як бы вымяраннях артыстычных, публіцыстычных, стрымы таксама гэта як адно з тых, што мяне как бы драйвіць. Я супрацоўнічаю таксама ёсць арт-стрим студыё, это кракаўскія ребята такія, они вельмі візуальнае шаленства робяць, которое мне падабаецца. І вот мы на 24 лютае праз месяц таксама плануем калабу. Там будзе вельмі шмат стрим-студий с Лондона, с Берлина, в Тбилиси. Это я буду отказный за Тбилиси, потому что я в Грузии жил 2 годы и в Варшаву переехал только вот по 3 годы тому. Вось, тому вельмі широкі дыапазон да працы рознай, но все в межах медыа и фильма. Вот так вот как-то крутится. Да. А в Варшаву переехал по 3 годы тому з Грузії. У 22-м годзе вот мы с Максом Шведом поехали монтаваць наш фильм про галасы, про вольны хор. І монтавалі ў Тбілісі, пачалася вайна, і все, вырашылі как бы застацца. Ну і все, пасля 23-м увесну пераехаў у Варшаву, у Польшчу, у Кракаў, а пасля Варшаву. І тут, да, вот тусуюсь, раблю фільмы, сустракаюся, бачу вельмі шмат класных, маладых, новых, как бы, новай крыві, которая таксама натхняе. Гэта, дарэчы, важна сказаць, што в нашым узросце класна глядзець, што ёсць людзі, которые па імпэту і па огню вот этому внутри, вельмі падобнае на цябе. І таму было таксама просто працаваць, тому што часам я бачыў какие-то рэчы, то што я таксама музыка, это вот моя хобі, напэўна, можна сказаць, таксама такое. Таму вельмі файна было тое, што вот эта вся команда таксама она заряжала вельмі моцна. А у тебе, Вячеслав, чым ты займаешься, як пераехаў, я так разумею, што ты жывеш у Варшаве? Так, я займаюся, ну, таксама як бы шмат чым, у залежнасці ад таго, якія там ідэі, прапановы ўзнікаюць. Ну, больш асноўная частка маёй дзейнасці гэта, вядома, музыка, шмат розных музычных праектаў, і мой сольны музычны праект Вячеслав Кміт, слоўная назва. Так. І таксама яшчэ новы праект, который толькі-толькі рыхтуецца. Вось пасля запісу у вас я еду записывать яго. Вось. І яшчэ ёсць музычная група «Вішнёвы торт», в которой я беру удзел. Яшчэ я беру удзел у арганізацыі мерапрыемства ў Варшаве. У нас ёсць такое невялічкае творчае аб'яднанне, «Кшталт» яно завецца, і мы ладзім канцэрты перыядычна. Ну, як сябры ладзіць канцэрты, а я там дапамагаю, чым трэба, там, можа быць, нейкая там разыгранку зрабіць, нешта такое. Вось, стараюсь таксама дапамагаць, рэпартажы записываем. Вось, таму, дарэчы, прыходзьце 25 студзеня на «Кшталт» у праграме шмат розных музыкаў. И можете потрапить еще в мой объектив, потому что... Так, потому что мы будем записывать репортаж. Вось, тому стараюсь займацца творчасцю, ну, по максимуму, але часам реально стараюсь, вот як пасля того, як навіна про Берлінале пришла, я, здаецца, 3 дні просто дома валялся, и у меня не было ни сил, ни концентрации, абсолютно ни на что, просто валялся. Я тады запытаю вас яшчэ, як вам, паколькі вы таксама трапілі у эміграцыю, хтосьці больш па часе, хтосьці менш па часе, як для вас вось гэтае жыццё за мяжой, гэта сапраўды нейкі складаны выклік, ці вы ўжо адаптаваліся і вам нават лепей, чым гэта было пры жыцці ў Беларусі? Вось які у вас уражанні? Лепей, напэўна, такое слово я бы не выкарыстаў, але інакш жывецца дакладна. Вельмі шмат у мяне буст такі как бы прафесійны, ну то бок все проекты, которые я абіраю сам, і пакуль што яны трапляюць і в маё сэрца, і в сэрца тых людзей, з которыми я супрацоўнічаю. Таму в плане професійным вялікі такой как бы узлёт, я бы сказаў. Да, а в плане эміграцыі, напэўна, простое, што увесь час праца, она как бы і проекты они захопліваюць і просто не думаюцца про гэта. Ну, ты как бы, да, побытовыми, як у нас ва ўсіх, да, там есть проблемы з легалізацыяй, да, прыкладу, какие-то, да, которые не былі вырашаны, потому что ты здымал кино, вось, ты как бы гэтым не займаўся, вось, і толькі за тыдзень до Берлінале ты как бы такой, ой, надо что-то, да, подумать, как это поехать на фест. Да, поэтому эти побытовые проблемы, может быть, это купируется, потому что они наш вельми такие
моцнай і шмат адказнасці, потому что вот у меня есть дзіцёнак 4 год, і мне падаецца, што да, як і розны артыстызм ці мастацтва, гэта такая тэрапія і для цябе, как бы для мяне, да, которая цягвае ад каких-то побытавых, магчыма, праблем асабістых. Да, і класна, калі гэта трапляе яшчэ і гледачу, што как бы он таксама можа парэфлексаваць і правесці гэтую тэрапію для сябе. Да, поэтому не лепей, но дакладна інакш стала, і я бачу і для ўсіх таксама і наш прыклад, то бок мне а можна казаць словы розныя абсцэннай лексікі в эфире? Ну, я думаю, что ну, можно не эфемизм які выкарыстаць. Мне написали недавно, да, что вот магчымасць выпендрывацца вы выкарыстоўваеце по максимуму. И да, я згодны выпендрываться зараз по максимуму моменты с проектом, который трапил на Берлинале, потому что мне падаецца, это как это масштаб целой краіны. То, что фильм по некоторых сведчаннях увогуле это першае мастацкае кіно за вельмі там шмат год, которая трапила на фест, як пісала Никита Ложецкий. Международный, так. Какие-то там Канны, Венеция, Берлинале. Так. Вось, і гэта і адказнасць, і таму вельмі шмат трымцення і такі как бы нервяк трошки ад гэтага, і адказнасць менавіта перад тым, што я разумею, што жыццё фільма это не толькі здымкі, пост і там прэм'ера, а гэта как бы жыццё пасля, которое дапамагае даведацца людям іншым, а цяпер как бы еўрапейцам пра Беларусь, хто это такі, вообще можна как бы глядзець это кіно ці цікавіцца гэтымі людзьмі. Да, я пытанне згубіўся. Ну, мы казалі пра эміграцыю, но ты добра зашоў там у іншай сферы. А Вячеслав, а у тебе як з эміграцыяй, ці складана гэта, ці выклік, ці наадварот задавальненне, як ты? Ну, я таксама, як бы, як гэта сказаць, ўсё ж такі за тое, каб шукаць найперш нешта добрае, бо нешта кепскае, яно і так заўсёды з намі, таму я хачу спрымаць гэта як авантюру, то бок я з'ехаў в эміграцыю вельмі маладым чалавекам, ну, справа нават не колькі ва ўзросце, колькі ў тым, што ну, дома все было настолькі комфортна, што я не ўмел элементарных рэчаў. Напрыклад, калі я пераехаў у Варшаву, стаў жыць там абсалютна адзін, у меня няма сяброў, там все такое. Вось для мяне было абсалютным шокам, там, напрыклад, што трэба набываць сродак для мыцця посуду. Цікава, як гэта па-польску? Трэба схадзіць в краму, напэўна. А што калі я куплю нешта? А па-англійску не напісана, што рабіць. Ну, карацей, безумоўна, цяжка, але пры гэтым як бы весело і здорово, і то, что Сергей сказал про професійны рост, гэта тут адбылося просто нейкім, просто по імгненні, что як бы самые лепшие песни у меня написались тут. Лебединая песня Фёдора Озерова таксама адбылася со мной тут, и вот теперь я тут хожу, раздаю интервью беларускім медиа. Ну, то бок, гэта, ну, безумоўна, гэта добра, гэта цудоўна, і напэўна, гэта акурат як бы узнагарода за тое, што гэтыя цяжкасці былі пераможаны в пэўнай ступені. Конечно, яшчэ не ўсе, бо гэта ж невядома, што будзе. Неведанне будучыні, гэта ж самае страшнае. Ну, з іншага пункту гледжання, в прынцыпе, пра гэта можна не думаць, пра зубы можна не думаць, пакуль яны не пачнуць балець, правильно? Вось, таму добра жывецца, бо не хочацца казаць, што кепска. Мы ж все-таки для людзей працуем зараз, а хочацца людзей заряджаць. Нам на пазітыў. Я магу дадаць, прабачце. Давай, конечно. Сайт мой асабісты. Я беларускамоўны з 2009 года і ніколі і ўвесь час в Беларусі размаўляў па-беларуску. Ад форумаў на онлайнеры да дактароў і так далей. І калі пераехаў в Грузію, я зразумеў, што ў меня забралі мову, бо мне прыйшлось как бы карыстацца нон-стоп іншай мовай. І вось гэта для мяне, напэўна, самае складанае было в эміграцыі, вот на пачатку, чтобы вот это становленне, бо і цяпер у меня просто уже міксуюцца все мовы. Вось. І я не думаю, што это как бы горш ці лепш, але просто тады у 22-м годзе это быў шок, реально. І я зразумеў тых людзей, да прыклад, там майго деда, у которого таксама он пасля войска, да, перавучваў всех сваіх на вёсцы, значит, размаўляць нормально. Вось, да, гэта быў, напэўна, такі адзін з самых вялікіх шокаў, который дагэтуль мяне ўражвае. А ось табе польскае асяроддзе, яно як бы дае магчымасць болей размаўляць на беларускай мове ці не? Ось, калі параўноўваць ўсё ж такі з Грузіяй?
Так, вядома, бо ў Грузіі, канешне, мова, так як ангельская валодаюць, асабліва калі я жыў у Батумі, вельмі мала людзей, таму прыходзілася па-руску размаўляць. Я не супраць, вось, гэта проста, як бы, просто было незвыкла для мяне. Так, і мне хацелася працягваць, і сына я как бы выхоўваю беларускамоўным, но таксама я не ёсць такім, скажем так, Ілоном Маска ад беларускай мовы, я не прыгнятаю, то бок это как бы выбор кожнага. Просто што я расказваю, што я разумею людзей, которых вот прымусова іх перасяляюць, і наколькі складана, калі ты не можаш просто камунікаваць з людзьмі на месцы. Вось, ну добра ж, конечно, што я как бы не забыл там рускую мову, і ў Грузіі у меня не было праблем, але вось просто гэта такая, да, такой інсайт, да. Вот я бы про мову хотел додать, бо у меня абсолютно адваротны досвед, бо нібыта бы эміграцыя дала мне беларускую мову, бо як толькі я прыехаў, з'явілася вельмі шмат вольнага часу, бо у Менску вольнага часу асабліва не было, ну там на кшталт рэпетыцыі, канцэрты, трэба яшчэ в універсітэты на працу хадзіць, ну так, дзе там што, які час там на нейкае там развіццё умоўнага пачуцця. А вось тут пэўны час было так шмат часу, што ну, я сидел, типа, в интернете на сайте книги.com и шукал, что бы яшчэ такого почитать, чтобы яшчэ такое даведацца, про что никто не ведае, якая, ну, бывае там беларуская мова, якая она была, і таму ў пэўным сэнсе я сапраўды атрымаў в эміграцыі беларускую мову, бо як мы аднойчы з маім сябрам пагадзіліся, адсюль часам Беларусь лепей бачна, бо мы на пэўным узвышшы стаім і бачна. Вось. Так, тады якія у вас все ж таки планы на Берлінале, што вы плануеце рабіць падчас паездкі, ці запланавалі вы нешта? Все ж таки уже хутка будзе там, я калі не памыляюся, там старт фестываля 13 лютага. Вось таму трэба ўжо альбо набываць квіткі, альбо яны ўжо у вас набыты, як вы так рыхтуецеся? Ну гэта ў працэсе, да, у нас ёсць пэўныя там праблемы з дазволам на выезд, но мы как бы іх вырашаем. Гэта просто, як сказал Слава, вось ён 3 дні лежал. Я не лежал, но я дагэтуль у шоку. То бок гэта такі трошку вельмі сумбурны момант. Прыходзіцца вырашаць шмат да, рэчаў зараз паездкай. Но да, мы плануем, і вся каманда плануе ехаць. Вось, мы спадзяемся, што может быць хтосьці паглядзіць, і яшчэ хтосьці з мецэнатаў паглядзіць і сможа праспансаваць наша падарожжа. Но калі не, то так как мы Guerrilla Style Underground Movie, мы как бы і самі поедем, потому что важно ізноў-таки показаць і заявіць, што мы ёсць, што мы беларусы, і што не просто і што мы робім нешта, што мы не просто пакутуем, мы не толькі ахвяры, мы стваральнікі, і мы можем паказаць вам нешта цікавае. Таму вельмі, конечно, хочется, вот как кажуць, праявіцца і заявіць пра сябе, показать гэтым, значит, еўрапейцам і тым немцам, што ёсць под бокам людзі, з которыми можна супрацоўнічаць, калабарироваться і жыць together радасна і шчасліва. Так, і паказаць ім, хто тут сапраўды нешта зразумеў у жыцці. Ну, так, бо я ўсё ж таки настойваю на тым, што ў пэўным сэнсе мы перадалі вельмі унікальнае светаадчуванне, которое не заўсёды, ну, я не так ужо шмат гляджу кінафільмаў, але нешта все-таки глядзеў у сваім жыцці, мне здаецца, што ёсць шмат нераскрытых тематик в еўрапейскім кінематографе. Я думаю, што в пэўным сэнсе наш фільм — это захад вот у гэты бок, каб паказаць. Таму я жадаю вам сапраўды, каб вы атрымалі узнагароду і прызнанне на фестывале. Я яшчэ раз нагадаю, што мы зараз размаўлялі са стваральнікамі фільма «Лебединая песня» Фёдора Озерова, Вячеславом Кмітам, аператарам Сергеем Ковалёвым. Глядзіце фільм, можа атрымаецца трапіць на Берлінале, гэта будзе 13 числа, 13 лютага. І побачымся. Але зараз яшчэ невялічкі анонс. У нас працягнуцца стрымы. О 14 гадзін будзе, у 15 гадзін будзе размова пра змену пакаленняў з Артёмам Бруханам, а ў 16 гадзін размова пра народныя амбасады, і пра іх распавядзе амбасадарка і актывістка беларускай дыяспары Славеніі Александра Мамаева. Вось, всім вялікі дзякуй і да сустрэчы. Дзякуй, Тарас, дзякуй, Радыё. Ей!